Добрый день, шановное господарство, с вами Наталья Сліж, вы на канале Астрология, История и рок-н-ролл, або на тиктоку Астромах. І сёння я хочу вам распавесці пра вельмі цікавы музей, які знаходзіцца ў Варшаве, называецца музеем Азіі і Пацыфікі, імя Анджея Міхала Ваўжаняка. І ён сапраўды уяўляе сабой цікавасць, бо там сабрана вельмі цікавая калекцыя па краінах Азіі, Афрыкі, Усходу, і чаму і варта наведаць. У першую чаргу асновы яе складаюць гэта зборы якраз Анджея Ваўжаняка, які быў дыпламатам, калекцыянерам і шмат год прапрацаваў якраз у краінах Азіі, Афрыкі, Акіяніі. І ён сам пакупаў многія рэчы ў гэтых краінах або яму прэзентавалі. І сапраўды калекцыя вельмі і вельмі ўражвае, таму што прадстаўлены вельмі розныя рэчы з гэтых краін, ад упрыгожванняў да зброі, і прычым яны вельмі цікава прадстаўляюць культуру рэгіёна. І варта гэта паглядзець, таму што якасць гэтых твораў, яна рэальна ўражвае. Вот як для мяне самым цікавым было гэта якраз паглядзець упрыгожванні, як яны зроблены, на якім высокім мастацкім узроўні, аздоблены каменём, якія цікавыя арнаменты выкарыстаны. І гэта сапраўды такая вельмі і вельмі прывабная рэч. Сам музей невялікі, і ён падзелены, зразумела, што па краінах. Ён прадстаўляе нацыянальнае ўбранне гэтых краін. Часамі прадстаўлены прадметы побыту, пэўныя старажытныя артэфакты, манеты або нават таблічкі. Аднак складаецца ён па рэгіёнах і плануецца расшыряцца. І пераходзячы ад адной экспазіцыі да другой, сапраўды захапляешся. Вельмі цікава прадстаўлены рэчы з Афганістана, як яны аздоблены, і прадметы посуду, і ўпрыгожванняў таксама. Не менш цікавыя рэчы прадстаўлены і з Індыі, і таксама розныя рэчы звязаныя з рэлігіяй, як статуэткі Буды і іншыя. А таксама упрыгожванні з Індыі можна паглядзець, таксама падвескі, розныя такія рэчы вельмі добрай якасці і добрага гатунка. Таксама прадстаўлены і жытло, і на самом пры канцы яшчэ можна пабачыць гэта музычныя інструменты народныя тагачасныя. Яны сапраўды вельмі цікавыя, вельмі рознапланавыя, якія частка музычных інструментаў там выкарыстоўваліся як барабан, некаторыя у штодзённым жыцці, некаторыя выкарыстоўваліся менавіта для нейкіх абрадных, рытуальных, рэлігійных рэчах. І яны сапраўды ўяўляюць сабой цікавасць. Сам музей працуе практычна кожны дзень, на сайце яго можна паглядзець, аднак яго можна наведаць і бясплатна. Ёсць адзін дзень у тыдні, калі наведванне адчынена бясплатна. Таму, калі будзеце ў Варшаве, вельмі раю якраз адведаць гэты музей і паглядзець асаблівасці культуры азіяцкай, індзійскай. Гэтых краін мы не заўсёды маем магчымасць даехаць, аднак варта паглядзець культурныя асаблівасці гэтага рэгіёна. Яшчэ што цікава для мяне было, што пэўныя ткацкія рэчы яны чымсьці нагадваюць беларускія. Дзякую за ўвагу.